Шановные сябры, наближается Новый год, каляды, самый светлый, самый чаканное свято. І заўсёды яно для нас, перш за ўсё, сямейнае. Я хочу, каб у наших сем'ях, у ваших сем'ях было шчасце, был дабрабыт, было здароўе. Кажыце адзін другому добрыя словы, кажыце пра каханне. Гэта так важна ў жыцці, і хай будзе у ваших хатах усё па-добраму. Акрамя таго, калі мы кажам, што свята сямейнае, хочу адзначыць, што ёсць яшчэ ў нас усіх вялікая сям'я, гэта наша Беларусь. Мы пра гэта не часта думаем. І нам здаецца, як можа было 200 гадоў назад, што вот як-то я сам пережыву, я пабудую дабрабыт і добрае жыццё ў сваім доме, а іншыя хай думаюць пра сябе. Вот нам не хапае часта гэтай салідарнасці, не хапае таго, чтоб мы адчувалі, што не будзе ў нашым доме дабрабыту, калі ў іншых кепска. 21 стагоддзе, усім мы ж залежым вельмі моцна адзін ад другога. І я б хацеў, каб мы думалі пра нашу беларускую сям'ю. Каб у гэтай сям'і была і праўда, і справядлівасць, і быў дабрабыт, і каб у гэтай сям'і людзі жылі з вялікай перспектывай. Каб нашым дзецям не трэба было з'язджаць шукаць дзесьці па-за нашай зямлёй сваё шчасце, каб яны рэалізавалі сябе тут. Таксама лічу, што неабходна нам усім зразумець, што не будзе шчасця за кошт іншых. Вот мы як-то там попросім пэўны газ ці нафту, і гэты наркотык нам уратуе жыццё на бліжэйшы час. Ці мы у другі бок звернемся, і нам дадуць якія-то там тэхналогіі, і наступіць у нас багацце. Не, перш за ўсё гэта ад нас залежыць. Мы павінны разумець, што толькі мы, адказныя грамадзяне нашай рэспублікі, мы, беларусы, можам пабудаваць дастойнае жыццё. А мы, еўрапейцы, мы з гэтай сям'і, мы з гэтымі традыцыямі, з гэтымі каштоўнасцямі. Я веру ў тое, што ў нас атрымаецца. Больш аптымізму, больш надзеі, якая павінна быць праз увесь год і на наступны час. І, напэўна, мы зробім нашу краіну і нашы сем'і больш шчаслівымі, з лепшым жыццём, больш дастойным. З Новым годам і калядамі!